Бадя-бадя, пайшла гульня. Зараз дазнаемся. Так. Нібито пайшло. Так, бачу. Ёсць контакт. Бэнк. Проверка часику. Нормалёва. Затрымка невялічкая, ўсё нібыта окей. Мы працягваем праходзіць Тарквуд. Шчыра не надта памятаю, на чым мы там скончылі. Здаецца, мы знайшлі вёску і пачалі яе абносіць. У вёсцы нас не надта любяць, відавочна, таму што мы забілі свінню іхнюю, ад якой усе харчаваліся. І ў выніку на вёсачцы голад, і мясцовы старшыня намагаўся нас забіць нават. Яго гэта не атрымалася. Але гэта было блізка. Да нас, дарэчы, прыходзілі мясцовыя, таму што мы бачым головы свіней раскіданыя ў нас па хаце. У мінулы раз мы, здаецца, няблага адбіліся. Ну, то бок, ХП у нас поўнае. Дошку трошкі можна будзе рамантануць. Пісталет расстрэляны. Што у нас па набойчыках? Так, на таб інвентар. Ліхтарик, молотовы, каменне, яйка, якое мы збіраемся прынесці бабулі. Гадзіннік, лямпа ледь жывая. Мы дазналіся, што лямпу можна стакаць. Вітанкі, Янчык. Вітанкі, Асевіч Бро. Вітаначкі. Рыхтуйцеся да паходу да вёскі. Гэта будзе цікава. Хе-хе-хе. Так, што у нас тут робіцца? Матка боская, колькі у нас усяго? У нас насамрэч да халеры ўсяго, таму што мінулыя разы мы файна залуталіся, мы працягваем абносіць вёсачку. Вітанкі дэкамацыю, дзякую. Вечар будзе піпец які цёмны і піпец які з вясковым каларытам, таму што мы ўсё яшчэ не скончылі з вёсачкай. Зараз мы чэкнем, як у нас тут які стан, і потым вернемся ў яе. У нас ёсць бульбачка. Дарэчы, бульбачка, яна не толькі каптанная. 15. Гэта ў 3 разы больш высокая цана ў параўнанні з мясам. Так, у нас сёння працяг вясковых прыгодаў. На мінулым тыжні мы выходныя трошкі скіпнулі, таму што там было трошкі боляча. Мы замест гульні глядзелі фільмы. А сёння вось працяг. Усё ж такі працяг. У нас да халеры запалкаў, да халеры камення, да халеры цвікоў. Цвікоў халера 120 штук. Хе-хе. Нормалёва. Мне падабаецца. Пляшкі. 3 пляшкі гарэлкі. Няблага. І я, шчыра кажучы, не надта памятаю, што менавіта нам трэба зрабіць у вёсцы. Наколькі я памятаю, у нас там трошкі романтычная праблема. У тым сэнсе, што у нас ёсць нявеста з мясцовым каларытам, пані такая. І да гэтай нявесты сватаюцца 2 чалавекаў. Умоўна кажучы, чалавекаў. Гэта наш знаёмы воўк і музыка. Наш новы знаёмы музыка. А мы з вами тут відавочна ідзем па галінцы ваўка, таму што па просьбе ваўка мы з вами ўжо... Так, генератор выключаны. Мы ўжо забілі свінню. Вось тую свінню, якую мы забілі менавіта таму, што нас папрасіў воўк.
Таму, як на мяне, мы не будем, так бы мовіць, змяняць напрамак. І нам трэба у бабулькі здабыць ключ ад пакойчыка з нявестай і гэты ключ камусьці даць. Ці музыку, так будзе больш слушна, ці музыку, ці ваўку. Таму ось будзем скрэшчваць ваўка з той хтонню, што жыве ў пакойчыку і называе сябе нявестай. Таму што мы туды зазіралі праз адтуліны ў дошках у вакне, і там ні халеры не прыгажуня. Не ў тым сэнсе, што яна не прыгожая, а ў тым сэнсе, што там нават не чалавек, як на мяне. Так, дзе ў нас праход у вёсачку? Вось у нас праход у вёсачку, час спынены. Будзем намагацца яго не запусціць. Здаецца, мы у гандляра ўсё, што хацелі, ўсё набылі, так? Давайте праверым. Дзверы адрамантаваныя. У гандляра... Вітанкі. Рэпутацыі 710. Мы яму да халеры чаго прадалі? Да халеры чаго набылі? Так, зараз трэба чэкнуць, што ў нас па паліву. Адна поўная каністра. І ці залілі мы генератор? Генератор заліты. То бок у нас усё насамрэч абсалютна акей, няма сэнсу вытрачаць яшчэ дадаткова нейкія грошыкі на паліва. Окей, у такім выпадку ідзем у вёсачку. У вёсачцы у нас час не ідзе. То бок можете заўважыць, гадзіна 8:01, то бок у асноўным сусвеце яно ўжо пайшло, але тут яно не ідзе. У мінулы раз, так, у нас дастаткова пусты інвентар, як на мяне, гэта файна. Мінулы раз мы пазнаёміліся з мясцовым кіраўніцтвам. Нам яшчэ можна спусціцца ў калодзеж. Выдатна. Мы пазнаёміліся з мясцовым кіраўніцтвам, яно адкульсьці ведала, што мы спёрлі, то бок мы забілі свінню. Вось, дарэчы, яна, свіння. Мы яе забілі, і цяпер у вёсцы голад. Яны ведалі і кінуліся на нас. Але мы адбіліся. То бок вы можете заўважыць, што мы зараз жывыя. Гэта велічэзны плюс. Так, тут мы ўжо даследавалі ўсё. Мы, здаецца, заходзілі кудысьці туды. Так, мы ось сюды заходзілі. Там было досыць страшна, таму што тут паўсюль нябожчыкі. Тут у нас пекарскія печы. Тут палутана. А тут страшна. Мы, здаецца, сюды заходзілі, але прайсці не змаглі чамусьці. Вось тыя дзверы, якія не адчыняюцца. Нябожчыкі. Тут трэба ключ нейкі. Яшчэ адзін ключ, які трэба знайсці. Паглядзім па кутах, магчыма, якія грыбочкі прапушчаныя. Але, відаць, не. Паўсюль валяюцца усялякія рэшткі. Музыка, то бок эмбіент, як вы чуеце, нядобры. Не пазітыўны. Чамусьці не залуталі вяроўку.
Так, тут мы, здаецца, ўжо былі. Вітанкі Рыгана, вітаначкі, як я і абяцаў. Сёння ў нас у якасці зялёнага дранікі. Маленечкія, прыгожыя, адразу са смятанай. Выглядае, дарэчы, як печыва Орео. Спадзяюся, вы таксама са смаколікамі. Таму што інакш... вось, дарэчы, сутарэнне, у якое мы залазілі, каб атрымаць люлей ад кіраўніцтва. Так, тут нічога даследаваць нельга. Ля, нейкая схованка, глядзіце. Сюды можна заныкацца і адбівацца ад каго-небудзь. Я учора папярэджваў, што трэба абавязкова сёння прыходзіць са смаколікамі, таму што ў нас усё па-вясковаму і смачна, і страшна. Шекторы. Так, вось. Мы наближаемся до бабулі. Так, мы взяли яйка? Мы ж, здаецца, взяли яйка. Так, вось чырвонае яйка. Паспрабуем гэтае чырвонае яйка даць вось гэтай бабульцы. Мала баба квочку запхала яе ў панчошку гей. Не, на жаль, яйка ёй даць нельга. Шкада. Шкада, я быў упэўнены, што можна. Children of Clay. Штосьці знаёмае. Мабыць, яна ў мяне ёсць. А як гэта так? Як так атрымалася, што ты самастойна, добравольна гуляла ў хорор? Як гэта? Як да гэтага дайшло? Давайте яшчэ раз паглядзім у акно на нявесту. Вось глядзіце, вось там пад коўдрай варушыцца. Нявестка. Яшчэ матузок. Чамусьці я не лутаў мясцовай калодзежы. Так, тут, дарэчы, можа, гэта і яйка можна пакласці куратнік. Давайте паспрабуем. Гэта трэба прайсці праз хату. Да божухна. Як тут складана з дзвярыма. Так, вось ад гэтай металёвай дзвяры нам трэба знайсці ключ. Вось тут у нас куркі. Можна спёрці яйка, а замест яго пакласці чырвонае. Як думаеце, што атрымаецца? Яшчэ яйкі. А яны псуюцца? Давайте трошки паходзім, паглядзім, ці псуюцца яны. Ну, здаецца, на нас не кідаюцца. Будем спадзявацца, што так яно і застанецца. Божухна. Праз сцяну мы чуем, як дыхае нявеста. Не надта прыемна. Так, патрапілася ў спісе гульні, якія мы маглі прапусціць.
Не убачыла, што гэта хоррор. Пастка, хоррорная пастка. Просто не ведаючы таго, што гэта хоррор, можна патрапіць у хоррор. Так, як нам адкрыць во на G, Journal. Journal. Дзень першы, дзень 12. Памятаеце, Петрыка мы запусцілі ў космас. Сустрэў аднаго хлопца Петрыка, ён распавёў, што будзе будаваць ракету, што яму не хапае некалькіх дэталей. Ён будуе ракету з часцін паламанага трактара. І мы яго запусцілі ў космас. Брат бабы куркі. Тут яшчэ нейкая гісторыя з братам. Я для нейкага геймджэма рабілі, даволі сімпатычна атрымалася. Ну, геймджэмы яны для таго і праводзяцца, таму што яны чыста на ідэі, чыста на суцэльным натхненні. То бок, калі ты распрацоўваеш штосьці доўга, там можна згубіць у працэсе сваё моджа. А ў геймдэве ты просто не паспяваеш. І чыста на натхненні лупашыш гульню. Гэта супер кайфовая рэч насамрэч. Калі я навучуся файна працаваць у гадоце, я таксама буду ўдзельнічаць у геймджэме. Разам з вами, вядома, мы будзем гэта рабіць на стрымах. Так, старая, якая жыве з куркамі, сказала, што пластикавая курка належыць яе брату, які знік некалькі дзён таму. Яна дала фота. Мы пазналі доктара. Бедны Петрык. Ну, чаму? Я ўпэўнены насамрэч, што з ім усё добра. То бок, хутчэй за ўсё ён памёр у працэсе, але, ведаеце, мне здаецца, ён памер так хутка, што не паспеў зразумець. То бок, ён усё сваё жыццё ляцеў да зорак і з гэтай жа думкай і памёр, хутчэй за ўсё. То бок, файнае жыццё, асабліва ў параўнанні з усіма іншымі мясцовымі. Так, дзіўны хлопчык. Я сустрэў у сяле хлопца, ён сказаў, што ў зачыненым пакойчыку будынку бабкі куркі сядзіць пекная пані. Хлопчык дужа хоча з ёй пабачыцца, але бабка супраць, таму ён папрасіў мяне знайсці ключ ад гэтага пакойчыку. Ён будзе чакаць мяне у бункеры тудэма-сюдэма. Хлопец сказаў, што у сельскай крынічкі я магу знайсці запасны ключ. Сельская крыніца. То бок гэта той калодзеж, у які мы можам палезці? Мабыць, так. Хлопчык са скрыпкаю пазнаў мясцовага лекара на фотаздымку бабкі куркі. Кажа, што гэта добрая людзіна. Таму мы яму не будзем дапамагаць. Я нагадаю, што мы панясем ключ ад нявесты ваўку. Ну, просто таму, што мы ўжо пачалі яму дапамагаць, а гэты хлопчык Пінокія, халера, ён выглядае як нейкая пастка. Тым больш, што ён сцверджае, што гэты скатыняка, які нас пабіў, насамрэч добры чалавек. Патрапіў у касманаўскі рай. Ну так. Так, мы пакінулі яйка там. Тут зноўку мы прыйшлі да свіні, якую забілі. Глядзіце, якая прыгажуня ляжыць. Памятаеш мяне? Памятаеш? Шо мы нарабілі, божухна? Мне не падабаецца тое праходжанне, якое ў нас складваецца, але што паробіш? Так яно склалася. Як вы ведаеце, я жэўжык
хтанічны і з хтанічнымі жэўжыкамі часцей за ўсё сябрую, але вось мясцовае басство суперсвінню мы забілі ўсё ж такі. Калодзеж. Ці падрыхтаваныя мы да паходу ў калодзеж? У нас ёсць... Насамрэч, у нас ёсць аж 3 крыніцы святла, як на мяне гэта дастаткова. Як на мяне нам мусіць хапіць. Дарэчы, яйка не псуецца. Што за мы яго можам толькі з'есці. Спяшацца з гэтым не будзем. Ну што, палезлі ў калодзеж, мабыць? Насамрэч добрая думка. Глядзіце, што мы зробім. З таго, што ў нас ёсць, найбольш карыснае пісталет і гадзіннік. Прычым гадзіннік нам зараз не патрэбны, у тым сэнсе, што зараз у нас час спынены. Але калі выявіцца, што там час ідзе, і мы гэта не будзем ведаць, таму што няма гадзінніку. Халера. Ну окей, палезлі. Страшна, але трэба. Ну, ось таму мы працягнем ісці ягонай, так бы мовіць. О, нам яшчэ накінулі. Усялякага, глядзіце. Мы працягнем ісці яго, так бы мовіць, як гэта завецца, аркай. Просто каб быць паслядоўнымі. Так, там цёмна да халеры. Нам далі паходню і акром паходні яшчэ фальшвеер. Таму ёсць імавернасць, што нам трэба будзе ўсё ж такі з кімсьці змагацца. Глядзіце, тут на падлозе намаляваны чалавек. І трошкі меншыя чалавекі. Нейкае мастацтва іерагліфічнае. Ну, то бок. Палеатычнае. Палеамалюнкі. Глядзіце. Секатна. Ой, чуеце? Дарэчы, ці добра вам чутна гульню? Так, гэта тупік. Тут уся гульня пабудавана на гуках, таму вы мусіце чуць. Усё дуже добра чуць. Я спадзяюся, вы чуеце. Я не хачу, каб толькі мне было ссыкатна. Гэта я кручу, ці хтосьці крочыць побач? Грыбочкі атрутныя. Адтуль штосьці дзьме. Добра, што тут час не ідзе. Яшчэ грыбочкі. Хімерныя. Так, нейкі гук непрыемны. Ай, там щось ворушиться. Ай, тупик. Грибочки. Грибочки. Атрымалася. Мы кудысьці выйшлі. Блюху!
Так, не гэта не ў сэнсе не рабіць гучней ці не што мой сын з невесткай пазнаёміцца дае забыдаць. Слухай, мы ж толькі што глядзелі на гэтую невестку праз вакно. Шчыра мне сыкатна да яе падыходзіць. Так, дзе мы? Тут паўсюль штосьці чаўкае. Грыбочкаў 4 штукі, не халеры сабе. Яшчэ грыбочкі, дарэчы. Штосьці, мне здаецца, у нас там ужо прыйшоў час прамацоўкі. Ага, вокны мы адчыніць не можам. Таму што барыкады дужа моцныя. А, мы можам, дарэчы, павярнуцца туды, але, шчыра кажучы, я б не хацеў. Але, мабыць, трэба будзе, таму што па адчуваннях адсюль няма выйсця. Сцяна, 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 барыкады, барыкады. Шафа. Яшчэ яйкі. Матка боская. Ёсць такая думка, што мы у кватэры брата бабкі Куркі. Матка боская, колькі яек. А гэта што? Вайсковы жетон. Печ. Батюхны. А навошта нам столькі яек? О, барыкаду прыбралі, і цяпер мы можам нармалёва выйсці. То бок нам не трэба аж абавязкова туды вяртацца. Крэсла, крэсла. Вітаначкі ціртке. У нас тут такі хорар, што я нават трошкі забываюся глядзець у чацік. Давайте я ўсё ж такі дадам гуку вам, каб было больш сыкатна ў тым ліку вам. Дзед пеўнік. Так, я бачыў, што сабраліся гусёў гуляць. Мяне каточак клікаў, але я сказаў, што мы знайшлі ключик. Але я скажу, што мне трэба ў вёсачку, што, на жаль, не атрымаецца. Металёвыя дзверы. Всё? Цяпер мы можам нашу нявестку камусьці аддаць. І я нагадаю, што мы вырашылі, што гэтым кімсьці будзе воўк. Так, а мы ў вёсачцы ці... Толькі не кажыце мне, што мы дзесьці у іншым месцы, не ў вёсачцы. Таму што я не хачу праз тое сутарэнне вяртацца. А, во, гэта самы пачатак вёскі. Літаральна самы пачатак. І, дарэчы, як вы можаце бачыць, у каплічцы больш не зяе... А, не, зяе. Зяе каменчык, пакуль што мы яго намагацца сперці не будзем. Яйкі на сняданак, ну іх да халеры. В тым сэнсе, што у нас ужо 17. І яны ж 100% будуць псавацца.
Дарэчы, на поле мы хадзілі? Я штосьці не памятаю. На поле можа быць штосьці файнае. А могуць быць і трындзюлі. О, там, глядзіце, хтосьці стаіць. Дзень добры. Вы як? Хто я? Каб я ведаў. О, добра, ўсё. Да пабачэння. Тут 100% есть штосьці прыхаванае. Вось 100%. Але тут такі эмбіент, што мне сыкатна нават просто па вёсачцы перасоўвацца. Ідзі. Навошта я туды лезу? Там хутчэй за ўсё няма ні халеры. Залезлі ў самую сраку. Пры тым, што мы ж маглі бачыць, што тут няма нічога. А можа і ёсць. Дзень добры. Не, відаць, усё ж таки няма. Хе-хе-хе. Все. Ці варта ісці да бабкі Куркі? Ну, то бок, ключ паказваць відавочна не трэба. Але мы знайшлі там яшчэ... Халера, у нас грыбы псуюцца. Шо ж вы не сказалі, што у нас грыбы псуюцца? У нас 6 грыбоў, якія псуюцца. Бляха, хуценька шукаем шлях да хаты. Вось гэта я... зрабіў няслушна. Так, не сюды. Вось гэта я дурня зваляў. Ось гэта была памылачка. Добра, што ўзгадалі гэтыя халера яйкі. Я паглядзеў у інвентары, заўважыў, што там вось такая халера. А так бы не заўважыў, мы б згубілі 6 грыбочкаў. 6. Халера, 6. 6 гэта шмат. Так, тут у нас час ужо ідзе. Мне здаецца, ці тут все змянілася. Так, і у нас прамацовачка пайшла. 1 раз у дзень мы можам бегчы, не вытрачаючы трываласць. Давайте трываласць зробім. Мо яна бабка за жетон штосьці скажа. Так. Але мы ж прамацаваліся. Мы сабе саданулі вось гэты шпрыц, і таму зараз у нас хутчэй за ўсё будзе што? Правільна, прыход. Таму рыхтуемся да трошки іншых падарожжаў. Дарэчы, нібыта ўсё ок. Ну, заўважце, у нас стала нашмат больш усялякага зялёнага. Ці
то мне здаецца, ці то я просто дом ужо колькі часу не бачыў. Не прачытаўшы ўсё, так мы чыталі ўсё ў мінулы раз. Где-то дзесьці вось я. У мінулы раз мы ўзялі едкую кроў, то бок калі нас б'юць, нашыя ворагі атрымліваюць пашкоджанні. Там яшчэ было тое, што мы раз у дзень можам бачыць усё, і раз на дзень мы можам бегчы супер хутка, супер эфектыўна. То бок тут такая прамацоўка даволі цікавая, яна нібы хвалямі ідзе, і пакуль мы адну хвалю не выберем усю, далей яна не пойдзе. То бок відавочна наступнага разу мы з вами не будзем маць ніякай альтэрнатывы, акром таго, каб узяць вось гэтае супербачанне. Так, мы сюды заходзілі, дарэчы. Мы можам сюды залезці. Выбачаюся. Дрэвы. Для выведзення паразітаў з страўніка, кішэчніка. Ну, гэта ось, дарэчы, той самы доктар, якога мы шукаем увесь гэты час. Тут мы уже нібыта былі. Хтосьці стогне. Дэталі да зброі. Ой, ось там хтосьці стогне. Глядзіце, як яго плюшчыць. Ты будзеш мяне чапаць? А ну, чы бяром. О, термометр. Термометр. Відавочна, у кожнага з нас гэткі быў. Это супер класічны термометр. І цяпер яго можна будзе ўсім паказваць. Не падымайся. Хух, сыкатна. Дарэчы, гэтая паходня амаль што спалілася. Ну так шо, ідзем да бабулькі тады. Бабка, курка. Нявесту можна было б нават адчыніць уласнаруч, але я, шчыра кажучы, не палаю гэтай самай, не палаю энтузіязмам. Бабулька, здрасте. Ёй паказаць нічога нельга насамрэч. Пані, вы там як? Во, мы можам бачыць, што там пад коўдрай штосьці варушыцца, і вы паслухайце, як гэта гучыць. Я спадзяюся, вы чуеце. Не гуляйце з ртуцевымі шарыкамі. Магчыма, мы нагуляліся, і ўсё гэта насамрэч нам здаецца. Але хутчэй за ўсё не. Бляха.
сыкатна, що піпец. Так, у нас даволі так няблага сабралося луту. Трэба зазірнуць зараз да воўка, даць ключ, пасля чаго зазірнуць да хаты. Гучыць горш за бабку і курку. Факт. Таму асабіста я да гэтай нявесткі сватацца не буду. Асабіста я ось умею снідзе, мне не да гэтых вашых прышпілаў вясковых. Воўк, наколькі я памятаю, ён у нас знаходзіцца побач з выхадам. То бок, выйшаўшы з вёскі, мы фактычна да яго трапім. Божухна, а чаму тут так всё зялёнае? Вось мы, вось там воўк, вось там Петрык. Ідзем да ваўка. Кудысьці ў гэты бок. Лось. Да пабачэння, лось. Грыбы, грыбочки. Хто там рыкае? Не трэба рыкаць. Бляха, я згубіўся. Во, выйшлі. Хей, воўк! Добрыя навіны. Дык пазнаёміцца толькі, жаніцца не абавязкова. Нават знаёміцца, ну то бок у першай лакацыі у нас не было іншага выйсця, акром як пазнаёміцца з ваўком. Калі б у мяне былі альтэрнатывы, я б з ім не пазнаёміўся. То бок у гэткіх сітуацыях я намагаюся ўсё ж такі пазбягаць якой загодна грамады, просто таму што хто ведае, у што гэта ператворыцца. Вось зараз у нас нейкіх думак наконт таго, што менавіта будзе, калі здарыцца вось гэты нюанс з ключом. Якім чынам будзе адбывацца вяселле? Да ваўка заляцаецца. Ну, у яго за спіной калаш. Вы не бачыце, таму што там зараз мая вэбка, але у яго калаш. То бок, параўнальна з усіма, хто тут ёсць на гэты момант, ён найбольш небяспечны. Таму ўсё ж такі, думаю, гэта лагічна. Во, шарлатан, няўдаха, фельчар. Так, гэта ён мяне правёў з ключом. Ну шо? Я ўраджаны, тушка. У мяне былі сумневы, але час да вынагароды. Гэтую паскуду канавала мы знойдзем ось тут. Закрыўся ад усяго свету і нікога да сябе не впускае. Шукай мяне ў паўночнай частцы старога лесу. Трымай, занесі гэта той старой паскудзе. Ох, матка боская. Нам далі ачыўку ў ваўчыны шлях. Аддаць ключ ваўку.
Ён кінуў нам пад ногі галаву куркі. Калі мы паднялі вочы, выявілася, што яго ўжо тут няма. Вітанкі Гралев. Тут, ну, мы трошки так потрапілі ў мясцовыя вясковыя разборкі. Так атрымалася. А якія ў нас ёсць актыўнасці на вёсцы? Ёсць пахаванні і ёсць вяселлі. Ну так, у асноўным усё. Так, зноўку лось. Лося абходзім. Лось, не чапай мяне! Ласі страшныя, шо піпец. Я жыў на вёсцы, я ведаю, што гэта менавіта гэтак працуе. Пахаванні, вяселлі, ну і якія-небудзь святы календарныя. Так. Я выбачаюся, але я вам тут яшчэ больш шкоды нарабіў. Мясцовыя жыхары будуць максімальна не ў захапленні. Я ўпэўнены. Ну, што найменш бабка. Бабка 100% будзе не ў захапленні. Я нават думаю, што трэба наш пісталет будзе перазарадзіць перад тым, як да яе ісці. Ці ўзяць у рукі дашку. Вось у нас у руках дашка. Вітанкі, бабулечка. Ага, прапаў яе брат, і вось цяпер прапала сястра. І бабка нас просіць яе знайсці. Бляха, ці паказваць ёй галаву куры. Ну, у тым сэнсе, што пасадка і выкапванне бульбы. Ну, гэта сезонныя святы. Насамрэч, вось пасадка і выкапванне бульбы, гэта ў нас разглядаецца не як штосьці канкрэтнае, гэта як штодзённасць. Таму што гэта частка працы. Праца на вёсцы ніколі не скончваецца. Ты пачынаецца праца, ты потым кладзешся спаць, праца скончваецца. Пасадка і выкапванне бульбы гэта проста эпізод гэтай працы. І не больш. Паганы знак, што ж цяпер будзе? Ну, карацей, здаецца, бабулька не здагадалася, што гэта праз нас усё дрэннае здарылася. Давайте паглядзім сюды. О! Знікла. Паненка знікла, сапраўды знікла. Вясковая мафія. Ну так. Ну вось паказалі, нібыта нічога асаблівага. Пойдзем паглядзім, магчыма, там дзверы адчыненыя. О, адчыненыя сапраўды. Опа-на! Опа-на! Вайсковы ліхтарык, які мы ледзь не набылі за грошы. Так, камень не выкидываем. Вайсковы ліхтарык, шаноўныя, гэта было не дарма. Пацёртыя штаны. Купа памятых подушак. Тут хтосьці спаў. Ну і больш нічога не засталося. Вось гэта мы няблага зазірнулі, вось гэта дужа добра. Давайте зараз чэкнем, ці ёсць якія-небудзь змены з чырвоным яйкам. Не, чырвонае яйка як было, так і ляжыць на месцы.
Дужа няблага. Дарэчы, я не паглядзеў, ці азначылася ў нас на мапе месцазнаходжання урача, якога мы насамрэч шукаем. Калі хтосьці забыўся, у нас тут зараз асноўнае заняцце, гэта мы шукаем урача, які спёр наш ключ. Бляха, дай прайсці. Так, ідзем да хаты. Дзень добры, дзень добры. Тут нічога нібыта не змянілася. Так, выкладваем ось так. Ось так. Вось. Бляха, у нас і застужкі, і столькі, што аж ужо не лезе. У нас да халеры яек. Пакладзем сюды вайсковы ліхтарык. Паляніца. Лекі. Ось так. Мотуз. Стакаецца па 2. Цвікі. Выдатна. Дарэчы, у нас няма адмычак. Гэта мы дарма ходзім без адмычкі. Так, ну нібыта няблага. Пачысцілі інвентар. У печ засунуць мы нічога не можам. Так, і у нас зараз 10:34. То бок, усё яшчэ раніца. У нас прайшло ўжо колькі? Амаль гадзіна стрыму. Гэта ўсё яшчэ прайшло 2,5 гадзіны ў гэтым сусвеце. Так, туды мы лазілі. Там мне не спадабалася. Там хтосьці за намі бегаў. Гэта было жудасна. Што тут яшчэ ёсць? Там ёсць адзін будыначак з ключом. Тут ёсць будыначак з галадупым жэўжыкам. А мы туды заходзілі ўвогуле? Здаецца, заходзілі, таму што дзверы адчыненыя. Бачце, падлога падраная. Так, штосьці зусім дрэнныя гукі. Опана. Бліскучы каменьчык спёрлі. А чаму мы, дарэчы, яго спёрлі? Бляха, як дрэнна гэта гучыць. Давайте зробім наступным чынам. Мы павесім сабе на пояс ліхтарык і возьмем пісталет. Шафа дадаследаваная ўжо. Ты окей? Гарэлку забярэм. Ложак. І больш нічога. Бляха, як сыкатна. Ух, збеглі. Ну, сыкатна, шо піпец. Фух. І ўсё, я мушу заўважыць, што амаль што ўся гэтая сыкатнасць была зроблена з дапамогай гуку. То бок трошачкі візуалу і шмат гуку. Спёрлі, бо гэта бліскучы каменьчык. Не, як мы ўжо дазналіся, гэтыя ось бліскучыя каменьчыкі, яны ў нас выключна на продаж.
Больше ніякай функцыі яны не маюць. Так, з валынай хадзіць не будзем. Возьмем дошку. Так, вы бачылі гэта? А, гэта галіны дрэва. Так, сюды мы ўжо зазіралі, гэта просто пустая хата, у якой, дарэчы, хутчэй за ўсё можна жыць. Ну, слухайце, па адчуваннях мы зрабілі тут усё, што маглі. Бляха, не ўсё. Хе-хе-хе. Бляха-муха. Да бляха-муха. Відаць, у мінулы раз, калі мы тут швэндаліся, я тут міма просто прайшоў. Аднак тут вы паглядзіце, што робіцца. Што тут, бляха, робіцца? Так, а гэты праход куды? І што гэта за гук такі страшны? А, яны рубаюць лес. Глядзіце, яны намагаюцца прарубіцца праз дрэвы і рубаюць углыб лесу. Ля, прышпільна. Шо, хлопцы, не губляйце надзеі? Ну, гэта вы аптымісты. Я надзею згубіў ужо дужа даўно. Зноўку прыйшлі да свінкі. Дзейныя, хлопцы, дзейныя. Хтосьці хоча вонкі. Ну так, усе насамрэч хочуць вонкі, таму што тут увесь прышпіл гэтай мясцовасці ў тым, што дрэвы захапілі ўсё і нельга збегчы. Нельга збегчы, нельга неяк уратавацца. Сюды патрэбен ключ. А ось так, так можна ось гэтак увайсці. Божухна. Я што, сур'ёзна раней да гэтага не дадумаўся? Просто ў акно. Яшчэ трошки анучак, бінты. Бінты дуже добра. Людзі працуюць, вёска жыве. Ну. Насамрэч, вёска толькі дзеля гэткім думкам і выжывае, у тым сэнсе, што вось ты працуеш, цяжка працуеш, штодзённа працуеш. І ў цябе просто няма часу на да халеры філасофстваванне аб тым, што можна было б жыць лепей. Вітанкі, вітанкі. Вы не супраць, если? Добра, добра, зараз. Мы тут просто улезлі ў хату нейкага жэўжыка, які тут ёсць, у тым сэнсе, што ён закрыўся, і тут мы ўваходзім. Я спадзяюся, што ён не будзе нас зараз лупашыць. Жарэм шосці зялёнае. Іт! Дранічак са смятанкай. Пайшоў. Так, недарма мы зрабілі сабе адмычку. Ты ж не супраць? Матка боская, вы паглядзіце на гэты трындзец.
Яшчэ одна изастушка. Мясорубка. Покрытая ці то крывёю, ці то іржой. Не, гэта крывя. Пляма характэрная. Мясорубка гэткая, дарэчы, у мяне была. Мой размеркаванне прыехаў. Вядома. Тут я не сумняваюся. Так, выкинем полено. Ты ж не супраць, я тут яшчэ вось печ памацаю. Там яшчэ шафа нейкая. Ох, матка. Банки з мясом. Добра, я нікому не скажу. Мы прыходзілі з таго боку сюды. Карацей, гэта у нас тут жыве мясцовы мяснік, відаць. Добра, я нікому не скажу. Хутчэй за ўсё, гэта чалавечае мяса. Вітанкі ўсе на месцы, вітаначкі. Трошки спакоя. Ну, не. Мы только что дазналіся, што гэта ў нас менавіта мясцовы жыхар, які перакручвае на фарш мясцовых жыхароў. Возьмем две костку. Навошта нам можа спатрэбіцца костка? І хочется, і невядома, ці яно нам спатрэбіцца. Ну, калі што, павернемся. Да пабачэння, дзякую, дзякую за фарш. Прыемна было пазнаёміцца. Прыйду яшчэ. Рэт-рэт! У нас зноўку забіты інвентар, таму зноўку зараз і ідзем да хаты. Будзем верыць, што гэта лось. Ну... Не, брат, бабкі, куркі. Ён пайшоў у лес і знік. Там трошки іншая сітуацыя. Але гэта ўсё яшчэ можа быць чалавечынка. Да халеры паленняў. У нас ужо літаральна няма куды іх пхаць. Вожухна, вы паглядзіце, які трындзец. У нас, дарэчы, ўжо хапае усялякага на тое, каб зрабіць дубальтовачку. Гэта файна. Але спяшацца з гэтым мы не будзем. Бляха, у нас 160 цвікоў. 5 застужак. 2 банки з фаршем. І бліскучы каменчык. Так, дзе наша шафа? Вось наша шафа. Мы будзем паленні пхаць у шафу. Вось што я прыдумаў. Дзе яшчэ? Вось. Вось. І вось. Бліскучы каменчык. Гэта важна. Гэта сюды. Гарэлку сюды. Хоп-хоп, і вось у нас зноўку трошки больш месца. Капец у нас. Вы паглядзіце. Просто ўшчэнт забіты сховак. Мы, бляха, падрыхтаваныя на выпадак, не ведаю, яшчэ большага апакаліпсісу. Дарэчы, гэта ж можна яшчэ зрабіць ось так. Пэў. А яно зрабілася ці не? Successfully. О, ось цяпер зрабілася. А, дарэчы, металічнай трубой, якую мы чамусьці трымаем у руцэ, на жаль, нельга біцца.
Я спадзяваўся, што ёю можна будзе біцца. Самы заможны вясковец. Так, так, літаральна. Так, карацей, тую хату мы абнеслі, там, дзе трэба быў ключ. З гэтым разабраліся. Давайте яшчэ тут паходзім. Сюды зазірнулі, на галасракага паглядзелі. З гэтымі мы ўжо размаўлялі. Тут далей прайсці нельга. У гэтую хату мы залазілі? Здаецца, так. Вітаначкі, вітаначкі, зараз я вас буду грабаваць. Дзверы тут адчыненыя. А, ну гэта тая самая проста пустая хата. Тут, карацей, ўсё абнеслі. Гэта праход да нас. Там ніжэй хлопцы шурубаюць дрэвы. Ну там бабка-курка. О, грибочки яшчэ. Давайте их збярэм. Здаецца, мы тут зрабілі ўсё, што маглі. Літаральна ўсё. Раптам апакаліпсіса мы без цвікоў. Ну так так. З улікам мясцовых вось гэтых механік, цвікі і дошкі, гэта піпец якая важная халера. Так, труба. Грыбочак у печ. Цяпер нам трэба назбіраць аж 2400. Гэта піпец як да халеры. Так, час ідзе. Ужо 12, а мы... А мы зараз паглядзім на мапу. Хата. А што гэта за хата? А, там просто нейкая згарэўшая хата. Нам насамрэч ужо па адчуваннях трэба на мост і намагацца перайсці ось у гэтую самую. На новую базу. Як вы можете заўважыць, гэтая наступная мясцовасць, яна мала таго, што нашмат больш небяспечная, таму што відавочна яна трэцяя, а кожная наступная тут больш небяспечная. І яна буйнейшая па памерах. Там ёсць касцёл, які мы снілі, там ёсць... А так у сэнсе, Воўк казаў, што азначыць нам на мапе месцазнаходжанне. А дзе? Шосьці я тут ні халеры не бачу. Колодкі, грыбочки, танк, павукі, свінарнік. Хутчэй за ўсё, на наступны пасля гэтага дзень мы з вами пойдзем на мост намагацца прайсці ў краіўку. І трэба будзе падумаць, як менавіта трэба сабрацца ў гэты паход. Відавочна, мы возьмем веласіпедны дзвонік, каб паклікаць гэтага нашага веласіпедыста, каб усё ось гэтае ён перавёз нам. Мы ўжо можам зрабіць просты драбаш. Нам трэба толькі дула. Але палепшыць варштат пакуль што не можам. Во, ось так яшчэ можна стакнуць. Бляха, сыкатна.
Але ўсё ж таки наступнага дня мы будзем спрабаваць пераходзіць на новую мясцовасць. Мясцовасць гэтая піпец якая складаная, піпец якая балючая. То бок усе небяспечныя жэўжыкі, з якімі мы тут з вами сустрахаліся, нас там будуць чакаць. А у нас ёсць яшчэ одна труба гэткая? А дзе? А, во, сапраўды ёсць. Халера. Во, ось так ось, щоб усё было побач. Броня, выбуховая бочка, сякеру можна будзе скрафціць. Хутчэй за ўсё, на наступны дзень, калі да нас прыйдзе гандляр, мы з вами скрафцім сабе сакеру і палепшым яе. Так, тут у нас нібыта ўсё окей. Вось кожнага разу, калі дзесьці ладзіш базу, то потым з гэтай базы з'язджаць дужа непрыемна, то бок хочацца, ужо звык да таго, што вось жывем тут, а пераязджаць на новае месца не хочацца. Але відавочна відавочна будзе неабходна. Што яшчэ мы возьмем з сабой? Мы возьмем з сабой ліхтарык просты, не вайсковы. Ліхтарык, дзвонік. Гадзіннік не ўпэўнены, што нам спатрэбіцца, таму што мы будзем проста ламіцца, бегчы як мага хутчэй. Дровы ў шафе не забыцца. Ну так. Ну мы ось, калі у раніцы да нас прыйдзе гандляр, мы тут пачысцім. Мы значную частку ўсяго яму скінем, то бок, напрыклад, яйкі. Навошта іх жэрці не ўяўляю. Яны не той, каб дарагія, але вось тут у нас амаль што 100 талераў набярэцца. Это ўжо добра. Пляшкі трэба паздаваць. Урэшце рэшт. Каменні ўвогуле трэба выкінуць. Генератор запраўлены. А тут яно зачынена. Дзе ўсе гэтыя ключы шукаць? Таму што тут шмат што зачынена ці на код, ці на ключ. Вось, напрыклад, скрынькі ў ваўка. У лагеры там ёсць літаральна 2 металічныя скрыні, у якіх 100% ляжыць штосьці піпец якое смачнае. Мы не можам адчыніць, таму што яно зачынена на код. Не на ключ, на код. Ну, насамрэч так. Ну, просто я разглядаю увесь гэты камплект з пункту гледжання таго, што калі мы будзем бяжаць, ёсць імавернасць, што ў працэсе мы памром. І калі мы памром, трэба будзе бегчы нанава. Альбо начаваць без таго, што мы згубім, без гадзінніка, напрыклад, які будзе ляжаць на нашым трупе, які мы забярэм на наступны дзень. Цяжкае пытанне. Ваўка аблутаць трэба было, каб код даведацца, у сэнсе аблутаць. Каб яго аблутаць, трэба яго забіць. А я нагадаў яго калаш. То бок, калі мы раптам пачалі біцца, у нас не было ніводнага шансу. Карацей, робім сабе сакеру.
замест дашкі. Дашка файна нам паслужыла. Прыйшоў час сякеры. Ну, я больш не бачу, што тут яшчэ можна было б зрабіць. Тут есть нейкая яшчэ вялікая дыра. Але ну гэта проста адтуліна ў зямлі, з якой нельга ўзаемадзейнічаць. Карацей, вось гэта будзе наш шлях на наступны дзень. Засталося толькі перажыць ноч. З улікам таго, што ў нас да халеры дошак і да халеры цвікоў, ведаеце што, я нават на гэтую ноч, каб было спакайней, забарыкадую вось гэтую дзвер таксама. Мы звычайна яе проста шафай падпіралі, але сёння я яе нават забарыкадую. Пісталет, броня, паходня. Просто каб было спакайней. Капкан стаіць. Гэта ўсё насамрэч можна было б адрамантаваць, але вытрачаць на гэта рэсурсы трошкі адчуваецца трошкі дарма. Мне ўвесь гэты час здаецца, што хата змянілася. Яна нібыта стала больш зялёнай, чым была. Але я, шчыра кажучы, не ўпэўнены. З улікам таго, колькі ў нас усялякіх дошак, цвікоў, магчыма, можна было б нават усё адрамантаваць, але ну папярэднія ночы неяк трымаліся, дык чаму цяпер штосьці мяняць? Якой кнопкай умыкаецца штодзённы бег без стомы? Вось гэта, дарэчы, файнае пытанне. Я не ведаю. Давайте паспрабуем просто стаміцца. Можа, ён уключаецца аўтаматычна. Не, вось мы стаміліся, і мы перайшлі на пешы ход. Гэта, дарэчы, сур'ёзнае пытанне, таму што гэта мусіць нам дапамога. Бег, левы shift, скок, прабел, выкарыстанне ПКМ, ЛКМ, атака, дадатковая атака. Я заўжды забываюся на сярэднюю кнопку мышы. Кантэкстнае меню, перамыканне, выкарыстанне, перанясенне. Ну, гэта ўсё мы ведалі. Кіраванне. Магчыма, на Q. Слухайце. Давайте паспрабуем. О, на Q. А ў гэты час усё спыняецца? Давайте паглядзім. Давайте праверым, ці ідзе ў гэты момант час, таму што, ну, насамрэч, калі ў нас гульня реал-тайм, то ўсё пабудавана вакол часу. Во, калі мы ў меню навыкаў, час не ідзе. Важная інфармацыя. То бок гэткім чынам мы можам паўзіць гульню. І, дарэчы, у нас ужо, бачце,
сонца заходзіць. Прырода ачысцілася. Ну, прырода тут ачысцілася люта. Тут увесь сэнс у тым, што прырода настолькі ашалела, што людзям праз гэта прыйшоў трындзец. То бок тут літаральна чалавецтва душыць лес. То бок лес бярэ вось так чалавецтва і душыць яго, а не наадварот. Раней, калі як ён націскаў, у мяне высвечвалася, што ў мяне няма актыўных навыкаў. А цяпер ёсць. Святло запальваць, вядома, будзем. Зараз ось, як заўжды, дачакаемся 7:00 вечара і ўсё запалім. Все, генератор працуе. Ідзем сюды, зачыняем дзверы. Дзверы мы барыкадуем. Хова, шафу перасоўваем. Лампы запаливаем. У нас есть на выпадок цемры ліхтарык, лямпа, паходня. На выпадок варагоў ёсць пісталет і дашка з цвікамі. Не, гэта мы прабеглі міма пілы. Там побач з выхадам піла, якая таксама ад паліва працуе. І вось у ёй няшмат. Таму што я сачу за тым, каб не вытрачаць дарма. Сыкатна. Все, пачалася ноч, шаноўныя. Рыхтуем дубкі. Насамрэч, з пункту гледжання выжывацельства, гульня досыць простая ў тым сэнсе, што аніводнага разу не было гэта, каб нам прыйшлося неяк начаваць без святла, без паліва. Аніводнага разу гэткай сітуацыі не было. І гэта трошкі такое сабе, у тым сэнсе, што было б файна атрымаць гэткі досвед. Там шмат чаго цікавага можна было б зрабіць. Мне здаецца, ці на двары светла. Глядзіце. Там дзікун лазіць. Там светла і лазіць дзікун. А чаму там светла? Звычайна ж цемра такая, што ані халер не бачна. О, пачалося. Спрацаваў капкан. Хутчэй за ўсё вось туды, вось тамака зараз будуць ламіцца.
Не, сур'ёзна, упершыню я такое бачу, каб на вуліцы ўначы было светла. Ну сёння якая поўня? Ці як, ці што? Прычым святло не начное. Ля, бачце, там чырвонае ўсё. А што там адбываецца? Да што ж там адбываецца такое? Ля, цікава. Штосьці там дакладна адбываецца. Так, полезли павукі. Павукоў мы па класіцы проста ігнаруем. Няхай сабе лезуць. Павукі нашыя сябры. Раніца блізка. А, там вось гэта гідота разлазіцца, бачыце? Атрутны газ. Дужа давно ўжо такога не было, каб была спакойная ноч. А тут менавіта спакойная. Ну, калі не ўлічваць, што тут ось распаўзлося гэтая халера. Зараз трэба будзе паходней вычышчаць. Вітанкі, шаноўны. У нас да цябе шмат спраў. Так. Разбарыкадаваць. І ідзем глядзець, наколькі ўсё дрэнна. Капкан спрацаваў, як я і казаў. Генератор выключаем. Мы падабаемся па павукам. Ну так, з павукамі пакуль што ніводнага разу праблем не было. То бок нават калі яны вылазілі у нас сярод гэтага самага, ну вылазілі і вылазілі. І няхай. Що гэта за гук? Так, дзверы няхай застануцца зачыненымі. Так, ты нікуды не ідзі. З табой зараз будзем маць справу. Так, вось гэта ось... Гэта ж атрута, хутчэй за ўсё, так? Давайте паспрабуем пачысціць. Усё позахрасала, божухна. Такія барыкады панаставіў, што сам не магу разабраць. Гэты пакойчык трэба пачысціць.
Спокойно. Без метусни. Во. Ладим порядок. Так. Цікаво, що походні насамрэч патрабуюць да халеры ресурсаў. Все, почистили. О, здаецца, больш непрыемных гукаў няма. Так, ну что, давайте займацца эканомікай. Каменні мы просто выкинем. Металлолом не выкидываем. Металлолом рэч корыстная. Яйки. Пляшки. Металловая труба нехай застаецца. Банка з мясом. Мы яе можем неяк выкарыстаць. Слухайте, а можа яе можна ў печ? Не, нельга. А як яе выкарыстаць? Невядома. У нас да халеры застужкі, да халеры цвіку, дошак дужа насамрэч. Мясо продамо. Набойчики продавать не хочется. Запалки трошки продамо. Яшчэ можна крафтануть бинту. Их таксама продать. Цвікоў 150. Трэба разгружать. Мотуз. То у нас не было зусім, то цяпер яго да халеры. Металловая трубка. Навошта можа? Не, металловыя трубкі яны для паляпшэння патрэбныя. Карацей, мы зараз з вами зробім сякеру, паглядзім, што трэба, каб яе палепшыць, і там ужо пасля гэтага, магчыма, будзем штосьці яшчэ прадаваць. Дзе ў нас лязо сякеры? Вось лязо сякеры. Фальшвер, набойчыкі да драбаша. Драбаш таксама трэба будзе зрабіць. А, во, нам трэба доўгі ствол. Нам, як багатаму жаніху, патрэбна, каб быў доўгі ствол. Што там з невестай і ваўком? Воўк спёр нявесту і павёз яе ў лагер у старым лесе, у які мы зараз намагаемся перабегчы. А, яшчэ бліскучы каменьчык, так. Сапраўды. Так, ідзем. Так, тут у нас просто камяні. Робім сабе драбаш. Сур'ёзна, нам не хапае адной застужкі, каб зрабіць сякеру. Окей, зараз яшчэ вытрацім. А дзе каменьчык? Вось каменьчык. Каменьчык яшчэ прадамо зараз. Драбаш кладзем сюды, і ў гэткім выпадку трэба набойчыкі да драбаша пачынаць збіраць. Так. Трымай каменьчык, трымай цвікі. Бляха, гэта трэба наклацаць.
З'еў? Ну, хутчэй за ўсё не. Каму, а ваўку тут хапае ежы. А, яшчэ бінты збіраўся прадаць. І адна застужка. Яшчэ 400 рэпутацый ёсць. Пінокія наведваць не плануеш, і застужка рэч неабходная. Так, а яны неяк звязаныя? Ай, бляха, нам трэба палепшыць варштат, каб зрабіць сякеру, а яна у нас все яшчэ не палепшаная. Ля, я дурны. Ля, не паглядзеў. Ёлуп. Гэта была памылачка. Дарма вытраціў насамрэч аж да халеры. Але няхай, што паробіш. Эх. Што мы можам палепшыць? Мы яшчэ адзін раз можам палепшыць рыдлёвачку. Не звязаны. Ну, просто што мы можам яму распавесці? Мы можам яму распавесці, што соры, нявеста цяпер не ў тваіх абдымках. То бок, калі б мы захавалі ключ, мы маглі б, можа, і заляцець. А так, які ўжо сэнс? Лягчэй махаць рыдлёўкай і трываласць. Ну, усе не ўпэўнены, што варта на гэта вытрачаць увесь наш металалом. Дровы мы не збіраліся прадаваць. Дровы проста месца шмат займаюць, а так мы іх пакідаем. Усе я не ўпэўнены, што я слушна зрабіў, што палепшыў рыдлёвачку. Але ну я ж магільшчык, я мушу быць добра забяспечаны файнай рыдлёвачкай. Так, я нагадваю, што на сённяшні дзень у нас ёсць канкрэтныя планы. На сённяшні дзень нам трэба дабегчы адсюль дасюль. То бок нам трэба ў кішэню пакласці дзвонік, каб потым яго выклікаць нашага веласіпедыста. А хто ў гульню гуляў? Ці гуляў хтосьці з чаціку ў гульню? Дэкамацу ты гуляў? У мяне проста ёсць трошкі пытанні наконт набойчыкаў. Калі мы перазараджаем, мы цэлы набойнік губляем. Як я разумею. То бок у нас тут засталася рэшта набойчыкаў, і яна згубіцца, калі мы перазарадзім. Не гуляў? А, ну тады спойлеры. Можна яшчэ бульбачку насамрэч прадаць. І у нас яшчэ 2 мёртвых пацука. А навошта мы збіралі мёртвых пацукоў? Пытанне. Так, ось што я яшчэ ўзгадаў. Цяпер, калі мы зрабілі сабе гэты самы, нам трэба набойчыкі цяпер збіраць. Адзін набой 40 рэпутацый, гэта да халеры. Але трэба.
Дробавік мы відавочна з сабой зараз браць не будзем. Але на наступнай лакацыі ён нам 100% спатрэбіцца. Пытанне, што нам трымаць у руках, калі мы зараз будзем бегчы. Відавочна патрэбна якая-небудзь крыніца святла, напрыклад, паходня. Чымсьці адбівацца зблізу да дашка. Насамрэч, у нас больш няма чаго кудысьці штосьці зманеўраваць. Насамрэч, мы з вами можам некаторыя колькасці лекаў зараз аддаць. Я вось падумаў, і можна будзе ўзяць якасную тканіну у гандляра. І гэткім чынам зрабіць сабе яшчэ адзін слот у хуткі доступ. Трошкі не хапіла. Мёртвых пацукоў павукам, ну, хутчэй за ўсё яна дзесьці гэтак і працуе, таму што нам распавядалі, што вось мяса, якім мы не карыстаемся, з дапамогай яго можна адцягваць увагу сабакаў. Так, што можна яшчэ пхнуць на продаж? Банку з фаршем. Чаму не? Тек і тканіна. Тек. Всё. Не. Во. Палепшыць інвентар мы больш не можам, як мы можам заўважыць. То бок у нас усё ёсць, але іконка чырвоная. Больш гэткіх прадметаў стварыць нельга, во. А хуткі доступ стварыць можам. Хопа. І ў гэткі хуткі доступ мы паставім молатаў, каб працаваць па натоўпу. Блин, але ж як я з сякеры памыліўся, гэта эпік фейл, так бы мовіць. Яшчэ адмычку можна стварыць на будучае, калі раптам мы кудысьці прыбяжым і там будзе зачынена. Вот так агулам нібыта аптымізаваліся максімальна. А, яшчэ трэба бінтоў, мабыць, зарабіць, каб калі што пахіліцца. Во. І гэткім чынам мы з вами файна пачысцілі інвентар. Можаце заўважыць, што у нас тут цяпер больш месца. І халера веласіпедысту будзе прасцей усё гэта перасунуць на новую базу. Нібыта ўсё окей. Як ты думаеш, усё окей ці не окей? А, можна яшчэ вось гэтае ўсё перасунуць на той выпадак, калі ён перавозіць рэчы выключна са сховішча. Хутчэй за ўсё ён не лазіць па гэтых самых па шафах у доме. Ён проста бярэ сховак і перавозіць яго. Вёску мы ўсю пачысцілі. Больше фейл быў бы, калі б яшчэ лішнюю застужку прадаў. Ну так. Хе-хе. З застужкай праблемка. Так пачакайце, а дзе яшчэ адна застужка? Я ж яе, здаецца, набыў. Ці не набыў? Ці набыў? Так, трэба бегчы. Ай, хата.
Бляха, я да яе ўжо звык, ужо нават гэтыя галовы свіней на падлозе здаюцца роднымі. Натуральна роднымі. Ну шо? Давайте яшчэ раз памацаем печку, каб захавацца. Каб яно дакладна захавалася. І пабяжым. Хоп. Захоўванне пайшло, як вы бачыце. Дарэчы, мы зараз не абавязкова прабяжым, таму што хутчэй за ўсё на масту нас чакаюць некаторыя прыгоды. Хутчэй за ўсё, дужа проста туды патрапіць не атрымаецца. Але давайте спрабаваць. Там хтосьці тупае. Нам гэта не цікава. І вось мы прыбеглі на мост. Дзень добры. Як вашыя справы? Штосьці мне тут не падабаецца. Павукі. Стары лес, яйка павучыная. Дождж пайшоў, выдатна. Грыбы атрутныя. Будынак з прывідамі. Выдатна. Што можа быць лепш? Мы знайшлі будынак з прывідамі. Які я хачу зараз абысці, але хутчэй за ўсё нам не дазволіць яго так проста абысці, і трэба будзе праз яго прайсці. Я правильно разумею? Будзем спадзявацца, што не. Не трэба грымаць. Ведаеце, што я забыўся? Ведаеце, што я зхібіў? Я не ўзяў з сабою паліва. То бок вось мы прыбеглі да новай базы, і калі там не будзе чым заправіць генератар, мы ў дупе. Дзень добры, вось варштат. У нас зараз ранак. Чым мы будзем займацца? Ай, бляха, я расчавіў грыбочкі і атруціўся. Ля дурны. Ля ёлуб. Шафа. О, ёсць. Пашчасціла, мы знайшлі паліва адразу. Не пашчасціла, што мы атруціліся, але ну гэта ўжо нюансы. Зараз нам трэба шукаць генератар і не наступаць на грыбочкі. Яшчэ большае, ну у тым сэнсе, што у нас ужо павялічыліся сабакі, калі мы перайшлі на новую лакацыю, а ты кажаш, што яны яшчэ большыя. Так, нататку мы прачытаем потым. Бляха, які будынак. Вы бачыце, колькі тут дзвярэй, колькі тут пакойчыкаў.
О, печку знайшлі. Все, печка працуе. Прадуктыўнасць 16. То бок гэта найэфектыўнейшая печка з усіх, што мы можам пажадаць. Насамрэч я трошки трапіў вокам на ўсялякія гайды, і там прапанавалі грыбы не збіраць. Генератор знішчаны, алё, а як нам выжываць, калі ён знішчаны? А як нам без генератора выжываць? А, вот тут быў уваход увесь гэты час. То бок вы хочаце сказаць, што цяпер нам трэба будзе выжываць без святла. Гэта цікава. А не, вой, а не, гэта піла. Вось тут мы ўваходзілі. Эх, захрас. А, во, генератор ёсць. Ёсць генератор. Уваход знішчаны, забарыкадавацца не атрымаецца. Карацей, сённяшні дзень мы увесь вытрачаем на тое, каб забяспечыць бяспеку сабе. Бляха, як тут пакуль што цяжка арыентавацца. Дзесьці у нас там лямпа была, дзесьці тутака яна ззяла. Ці мне падалося? Бляха, як цяжка. Так, відавочна, нам трэба будзе скарыстацца пілой зараз. Просто таму, што мы альтэрнатыўна файныя жэўжыкі не ўзялі аніякага дрэва ў тым ліку. Ну, то бок я, відавочна. У доме з прывідамі быў генератор. Не, так бачиш, мы тут таксама знайшлі, ўсё добра. Так, зальем вось гэтыя рэшткі, што засталіся. Ну так, зараз мы гэтак і зробім. Хопіць. Ось палены. Хова. 6 дошак, 8 цвікоў. Не, цвікоў больш. Гэта не шмат, але магчыма неяк выжывем. Працягваем лутацца. А, тут мы ўжо былі. Ого! Матка боская, закрыйте вочы, закрыйте вочы. 87-й год. Правда о магии. Поединок бюстов. Мафия по-японску. Напой богов. Ніхалера сабе у іх часопісы. Не глядзіце, не глядзіце. Дарэчы, 250 злотых гэта піпец колькі грошай. Ніхто за гэткія грошы яго не набудзе. Літаратура, ну. Вось гэта файная рэч. Яна ў нас ужо ёсць, але мы яе прадамо, мабыць. Так, у гэтым пакойчыку не забарыкадавацца. Таму што шмат
Шмат адтулін. Трэба знайсці нейкі пакойчык, каб былі цэлыя сцены. І тут адтуліна. Тут мы ўжо ўсё утанулі. Гэта не рамантуецца. Не рамантуецца. Дзверы. Калі вось гэтак зачыне, тут все адно да халеры праходаў. Божухна. Колькі, каб яго адрамантаваць? 5 з 6 дошак аддаць трэба на гэтае. Лухта. Дарэчы, ось. Давайте паспрабуем дзванькануць. Але ўсё адно, жэўжы гэты прыедзе толькі зранку. Там трэба ноч неяк перажыць. А паўдня ўжо прайшло. Так, вось у гэтым пакойчыку у нас. Ох, ё, у нас тут, глядзіце, колькі ўсяго. Грыбочкі хімерныя, фальшвееры, дэталі вогнепальнай зброі, нармалёва. Печ. Пэнк. Не халеры сабе, вы паглядзіце, як мы хутка набралі 1500. Що гэта за падазроныя плямы на вокладцы? Ну, гэта, ну, гэта прыроднае. Гэта тое, што адбываецца з гэткімі часопісамі. Так. Гэтую шафу мы зараз цягнем. Сунем. Сунем. Холера, сунься. Ля, захрасла. Да не сюды сунем. Давай. Да божухна. Во. Мне падаецца, ці я чую дзвонік. Ай, бляха, яму ж трэба гарэлкай заплаціць, а мы гарэлку не ўзялі. Ай, я дурны. Шаноўны, у доўг возьмеш? Бляха, яму ж трэба гарэлкай заплаціць. Бляха-муха. Карацей, наступны дзень мы вытрацім на вось гэтае. Вось я не падумаўшы, вось я не гэта самае. Ай-яй-яй-яй-яй, як няўдала-то атрымалася. Выбач, шаноўны, вяртайся заўтра, будзе гарэлка. Сёння няма. Ну выбач, разумею. Дык бяжаць да хаты ўжо позна. Альбо не позна. А давайте паспрабуем. У нас усё яшчэ ёсць гэты прышпіл з тым, што мы можам бегчы. Давайте выкарыстаем. Бягун.
Ён працуе нядоўга. Ён фактычна вось ужо скончыўся. Але ну трошки папрацаваў. Так, вось тое яйка. Я яго памятаю. Все ж таки будем на... Ох, матка боская! Ля! А! Яно ззаду! Яшчэ. О! Хуціка бежым да хаты. Адбіліся жывыя. Гэта было піпец як напружана. У нас тут побач ёсць калодзеж, з якога можна папіць, пахіліцца. Гэта была ось халера з напалову раздзеленай галавой, ад якой мы адбіліся ў вёсачцы. У нас ёсць досвед узаемадзеяння з гэткімі скатынякамі. Бляха, але ж я прамахнуўся з гарэлкай. Але ж які сорам. Вітанкі, старая хата. Я павярнуўся. Так. Выкладаем усё. Бярэм з сабою больш дошак. Бярэм з сабою больш цвікоў. Бярэм з сабою гарэлку. Каб цябе. Давайте яшчэ ў печ закінем. А, яе яшчэ распальваць трэба ў кожнага разу. Нанова. Прышпільна. Ля, ўжо хутка ноч. Там у нас все яшчэ забарыкадавана, а тут яшчэ не забарыкадавана. Гэтай ноччу мы будзем без гэтых самых, без капканаў, але з пісталетам цалкам зараджаным. Бяры две. Я ўзяў усе 4. У мяне 4 пляшкі. Усе я ўзяў. Так, гэта выкладаем. Гэта кладзем. Куды? А, у нас максимум. Выкладваем. Выкладаць гэта іншае. Хух, глядзі, вось тут піла, яна ледзь запраўленая, а вось тут генератор. У ім нашмат больш паліва. Яно просто ўсё побач тут. Бляха, але ж страшна было. На новым месцы і патрапіў у гэткую бяду. Лютата. Цяпер тут зачыняемся. Барыкадуемся нафіг. І шафу перацягваем. І яшчэ вось гэтую лямпу перасунем сюды. Мінулай ноччу мы там чысцілі атруту, таму лямпу прыбралі, але сёння няхай будзе святло.
Нават вось так падапхнем, каб калі хто прорвецца ў дзверь, было яшчэ цяжэй даць рады. Ну шо, яшчэ одна ноч на старым месцы. Трэба зжэрці дранішак. Бярэм пісталета. Падыходзьце, скатынякі, парву. Все, ноч пачалася. Ды не пужай мяне, дэкамацу. П'ем. О, пачалося. Адразу ж. З двух бакоў, дарэчы. Памятаеце стратэгію, якую мы ў мінулы раз прыдумалі? Яны ломяцца ў гэтыя дзверы і нас запірае шафай. Бляха, выбілі там дзверы. Пайшло. Щось яны не надта пхаюць дзверы. Так, пакуль што ў нас атрымліваецца стэлс. Пакуль што нас не заўважылі. Так, нейкія новыя гукі пайшлі. Гэта штосьці на гарышчы ў нас бегае. Акром дзікуноў, зараз яшчэ нейкая хтонь адбываецца. А куды яны ўсе пахаваліся, падзеліся? Дзесьці яны там ходзяць па хаце? Мяне ўжо палец стаміўся трымаць мышку. Не. Дарэчы, а куды яны грукаюцца? У нас ніводных дзвярэй не засталося цэлых. Куды ён стучыць? Да божух, на што вы там зламалі яшчэ? Што там яшчэ засталося незламанае? Усё ж ужо зламана. Акно? Дык вось акно. Яно як было забарыкадаванае, так засталося, а тыя ў вокны, здаецца, не забарыкадаваныя. Так, хутка раніца. Хутка раніца, трымаемся, яшчэ 1,5 гадзінкі. Дзе яны там швэндаюцца? Яны мне разламалі ўсе дзверы і дзесьці швэндаюцца па хаце. Ёлупы дзікунскія. Як гэта працуе? А, дарэчы, магчыма. Бляха, навошта я націснуў?
Вы бачылі, я выпадкова стрэлю з пісталета, і ён зрэагаваў на гук, ён прыбег глядзець, хто тут шпуляе. Але нам пашчасціла, што ў гэты момант ужо пачалася раніца. Бог, на ўсё разламана. Тут не проста дзверы выламаныя, тут літаральна выламаныя праход. То бок на касяк зламалі. Тут дзесьці была ванная. А куды яны ванную падзелі? Алло? Тут ж ванная стаяла. Металічная. Куды вы яе... О, гэтыя дзверы, дарэчы, цэлыя. Барыкаду разбілі, але дзверы цэлыя. Так, пойдзем выключым генератор. Вітанкі, шаноўны. На металлолом, ну, мабыць. Там не той, каб шмат варыянтаў. Так, сёння нам трэба ўзяць паліва, набойчыкі, і трошки не хапае да гэтых набойчыкаў. Давайте паглядзім, што можна прадаць. Граварыс навёў, што гаспадар з'ехаў. Ну, гэтак яно звычайна ў вёсцы і бывае. Гэта абсалютна звычайная гісторыя. Так, паліва. Таблетосы. Анучки. Што прадаць? Гарэлку не прадаем, гарэлка трэба... Блін, як я забыўся пра гэтую халера гарэлку. Такі сорам. Мы маглі б ужо спаць на новым месцы. Але бачце, не. Вось гэтую халеру можна прадаць, таму што мы ўжо палепшылі наш ваштат. Цяпер яна ўжо нам не трэба. Вітанкі, шаноўны. Яшчэ вось гэта возьмем. А вось гэта аддамо. Выдатна. Цяпер што мы робім? Цяпер мы бярэм паліва, заліваем яго. Да і халера, не дрыгайся. Заліваем яго ў пілу і прапрацоўваем гэтае ўсё на дошкі, таму што як мы... Да не рухайся ты, не чапай дзверы. Як мы бачылі, дошкі нам піпец як спатрэбіцца, таму што нашу новую хату рамантаваць і рамантаваць. Там піпец колькі працы, каб усё налагодзіць. Хоп. Ідэальна. Раз, два, 3, 4. Ідэальна ўдвая менш, чым трэба. Окей. Магчыма, дарэчы, зараз яшчэ возьмем паліва. Так, дошак у нас атрымліваецца колькі? У нас атрымліваецца амаль што 50 дошак. Выдатна. Выдатна. У нас яшчэ засталася рэпутацыя якраз на одну каністру. Пэнк. Бяром. Вось, выдатна. Аж менавіта столькі дошак нам не трэба. Мы возьмем 30 і 50 свікоў. І 4 гарэлкі, відавочна.
Яшчэ у нас одна паліва цэлая. Одна зусім на дне. Паляніца, набойчыкі. Выдатна. Хух. Ну що, зараз будзе спроба нумар 2. Зараз зноўку пабяжым на новую хату. Цяпер мы ўжо ведаем, як туды ісці, што будзе на шляху. Толькі я не зразумеў, што гэта за жэўчык на масту ляжыць. Ён ляжыць стогне, гэта відавочна непросты чалавек, то бок штосьці з ім ужо здарылася. Слухайце, а колькі менавіта гарэлкі трэба? Я тут узгадаў. Можа яшчэ ўзяць? А, бляха, у яго няма гарэлкі. В сэнсе? У гандляра няма гарэлкі? Ці я не бачу? Не, няма. Пустая пляшка ёсць, а гарэлкі няма. Як гэта працуе? 4 гарэлкі можа... Я спадзяюся, што хопіць, але насамрэч не факт, што хопіць. Не-не-не, ты шо, я не гэта маў на ўвазе. Я хацеў сабе ліхтарык пакласці вось сюды. Так. Набойчыкаў хапае. Дарэчы, бачна, што нас лупанулі, таму што наша броня трошки згубіла сваю трываласць. Ну, цяпер нам літаральна няма куды вяртацца. Калі раптам мы сюды пабяжым, трэба будзе хавацца за шафай, таму што дзверы разбітыя, усе пасткі разбітыя, усё разбітае. Ну, на яго цяжка глядзець, таму што ён у процігазе, там ж ні халер не бачна. Як ты на яго паглядзіш? Можа ён і калдырыць, але гэта незаўважна. Ну што, пабеглі? У нас пачаўся новы дзень, адпаведна, калі што, можна зноўку будзе ўлупіць фарсаж. У нас ён зноўку ёсць. Глядзіце, вось гэтага жэўжыка мы ўчора забілі. Мы малайцы. Прышпільна, што ён ось жэўжыка з масту няма. Ён кудысьці падзеўся. Хтосьці рыкае побач. Не спыняемся. Стары лес. Гэта у нас будынак з прывідамі. Найбліжэйшы да нас хутар — гэта будынак з прывідамі. Вось гэта суседзі дык суседзі. Што можа быць лепш? Тут атрутныя грыбочки. І вось мы прыйшлі. Чаму так цёмна? Мы прыйшлі ці не прыйшлі? Алло. Во, прыйшлі. І вось мы прыйшлі да нашага новага жытла. Зараз раніца, зараз святло, таму... Ага. І я чую, хтосьці рыкае.
Кто там рыкае? Не рыкайте мне тут. Спроба нумар 2. Будем спадзявацца, што гэтым разам усё атрымаецца. О, прыехаў. Шановны гаспадар, вітанкі, вітаначкі. Алкаголь. З глухога лесу. Цікава, куды падзеўся, ён пайшоў у лес, і ў гэтым лесе нам абавязкова сустрэнецца. Дарэчы, хапіла адной бутэлькі гарэлкі. Вітанкі, первая, вітанкі. Усё окей, я ўсё заўважыў. Так, карацей. Нам трэба наладзіць тут усё. Гэтую дзвер з аднаго боку яе барыкадаваць трошки нязручна, таму што далей бегаць да генератара. Так, калодзеж, дарэчы, можна рамантануць. А колькі патрэбна, каб калодзеж рамантануць? 4 дошкі, няхай. О, цяпер, калі што, можна будзе пахіліцца. Хутчэй за ўсё госці да нас будуць прыходзіць менавіта адсюль, таму вось канкрэтна гэтую дзвер усё ж такі трэба барыкаднуць. А калі бегчы туды іншым шляхом, гэта піпец як доўга насамрэч. Так, гэта дзверы. Гэта не сцяна, гэта дзверы, окей. А яшчэ мне не падабаецца, што дзесьці побач тут рыкалі сабакі. Так, яшчэ одна шафа. Вось гэтая шафа, і мы будзем падпіраць гэтыя дзверы. Не, хутчэй за ўсё ось. Тут падперці аж няма чым. Тут у нас лямпа, тут знішчаны генератор. Яго нельга неяк рамантануць. Гэтыя дзверы, значыцца, барыкадуем. Тут печ. А, запаліць печ. Божухна, я ледзь не забыўся зноўку пра гэтыя халера правілы. Печ трэба абавязкова запальваць, таму што яна ратуе нас. Без гэтага яна не працуе. Блях, якая нязручная планіроўка. Не, ўсё ж такі гэтыя дзверы абавязкова трымаць адчыненымі і адпаведна атрымліваецца барыкадаваць кожнага разу. Цяжкае пытанне. Таму што калі не, то нам трэба будзе ад генератара бегаць кожнага разу піпец колькі часу. Так, і гэта ніяк не рамантуецца. Каб забарыкадаваць, патрэбна 3 дошкі і 7 цвікоў. Барыкадуем. Ля, чуеце, там сабака.
Хоба. Заціснулі дзвер, цяпер там зачынена. Цяпер нам трэба запусціць генератор. Глядзіце, гэта ззяюць не лямпы, гэта ззяюць вось гэтыя на сцяне пімпачкі. І яны панатыканыя даволі прышпільна, то бок амаль што па ўсяму дому. І там у нас адзіная ось такая лямпа, якую можна перасоўваць. Прышпільна. Вітанкі, містер Сенкер. Калі дзве пасткі ў калідор паставіць, то на ноч мой хопіць без барыкад. Ну, гэта сур'ёзнае пытанне ў тым сэнсе, што захавайся ў бульбу. Ну, гэта адна са стратэгій. Проста схавацца за шафу. Каб пабудаваць пасткі, трэба вытраціць да халеры рэсурсу. А іх шкада. Ну, шкада. Так, павукоў мы бачылі. Ось тут мы будзем збіраць дровы. А тут гэта плот такі. Бачыце, тут літаральна намаляваны нейкі плот. Так, паўдня прайшло. Сёння на ноч мы, магчыма, і барыкаднемся, але агулам барыкады гэта рэч, якая нам у той жа меры перашкаджае, у якой дапамагае. Так, ці можна гэтую шафу выцягнуць? Тут яшчэ в акно. Ось так. Вытягиваем. Тут проход, тут проход. Просто гэта новая лакацыя, і, вядома, яна будзе больш складаная. І праз гэта мы не ведаем, чаго чакаць. Таму мы паставім шафу на ўваходзе, потым зачынім дзверы, забарыкадуем іх і паставім шафу на выхадзе. То бок у нас будзе бутерброд з шаф. І калі што, будзем проста тут стаяць і адстрэльвацца. Тут у нас лямпа ёсць. Мусіць хапіць. Выведку схадзіць на паўдня. Ну так, час яшчэ ёсць. Трэба заліць паліва ў генератар. Калі на то і пайшло. Мне не падабаецца, што я чую там сабакаў. Нальем с запасом. На 2,5. Ось так, бинты есть. Фаеры поставим на худкий доступ. Ну давайте трошки побегаем, сапраўды. Дождь скончыўся, можна і паазірацца. Але трэба маць на ўвазе, што гэтае... Опа, нябожчык, які выбухне, так? Не, да яго я падыходзіць не буду, я не дурны. Відавочнейша, што гэтая мясцовасць у нас больш небяспечная за папярэднюю.
хтосьці крочыць. А там дзесьці рыкаў сабака. А! Хто тут рыкаў? Туды мы пойдзем, скрафціўшы ліхтар. Гэтыя дзверы зачынім, гэтыя дзверы зачыненыя. Тут уваходу няма. Дзверы. Дзверы, якія мы падапром. З таго боку яны падпертыя шафай, з гэтага няхай будзе аслінчык. Дзверы зачыненыя, зачыненыя, праламаныя. Давайте, мабыць, яшчэ в акно забарыкадуем. Выдатна. А вось, дарэчы, тую... Я забыўся. Тую дзвер мы забарыкадавалі. Блях, я выпадкова плячом выбіў дзвер. Не халер я моцны. Яшчэ і спужаўся праз гэтыя. Вось гэтыя дзверы. Не, мы іх не забарыкадавалі. А, забарыкадавалі, ўсё добра. Забарыкадаваныя дзверы. Выдатна. Зачыняем. Не з гэтага боку зачыняем. Першая ноч на новым месцы. Я хвалююся. Давайте мы яшчэ выцягнем крэсла, каб яно дадаткова перашкаджала да нас ісці. Наўпрост на выхадзе вось гэтак паставім, каб хтосьці аб яго спатыкнуўся і нос сабе разбіў. Сабака не адзін з гаспадаром. Ну так, за брусам больш на стол падобны. Ну, бачыш, напісана шафа. Ёсць імавернасць, што гэта стол, але напісана шафа. Будзем спадзявацца, што яны не нахлусілі і што гэта сапраўды шафа. Не, новая хата салідная. Бачыце, тут нават плітка. Не драўляны пол, не звычайная вясковая хата, а гэта, мабыць, нейкі будынак, не ведаю, ці то бальніца, ці то школа. Хутчэй за ўсё, дарэчы, бальніца. Нейкі стары шпіталь савецкіх часоў. Таму што ў школе ось гэткія ліхтары, здаецца, няма сэнсу ставіць, а тут пастаўленыя. Так, гэты нельга зарабіць. Фельчарскі пункт. Ну, для проста пункту тут да халеры пакойчыкаў. Тут, глядзі, 3, 4, каля 10 пакойчыкаў, а калі пункт у вёсцы, то гэта звычайна хата з 2 пакойчыкамі. Вось гэта пункт. А тут гэта аж сапраўдны шпіталь. Па-вясковаму. Псіханеўралагічная клініка. Ну, гэткія ўстановы звычайна ў вёсках не стаяць. Гэта стаіць ужо непасрэдна ў горадзе, куды ты з вёскі едзеш 1,5 гадзіны, каб табе далі спраўку, што ты не дурны. А халера, тут яшчэ в акно. Не той, каб быў сэнс яго забіваць, але давайте заб'ем. Заб'ем не ў сэнсе заб'ем, а ў сэнсе забарыкадуем. Так, хутка будзем зачыняцца. Шаноўныя, першая ноч на новым месцы. Прысніся, дранік, мне.
Що гэта за гукі? Спачатку забарыкадуем, а потым заб'ем. Ну, гэта пра мяне. Гэта са мной хутчэй за ўсё здарыцца. Так. Запальваем і пачынаем наш план ажыццяўляць. Гэта мы ставім ось так. Потым дзвер зачыняем. Дзвер барыкадуем. Потым бярем яшчэ з гэтага боку падпіраем. Гэта найнадзейнейшая барыкада з усіх, што мы тут за ўвесь час гульні рабілі. Бляха, в акно не... Гэта было небяспечна. Тут у нас, як выявілася, было в акно. А, і, дарэчы, тут можна будзе вось так бегаць, атрымліваецца. Ад варагоў, намагаючыся дажыць да раніцы. Глядзіце, тут у нас ёсць петелька гэткая. Так, ну шо? Першая ноч. Понеслася. Страшно, шо пипец. Тым больш, што я нагадаю, у нас по суседству, літаральна по суседству, будынак з прывідамі, які літаральна гэтак падпісаны. Не, якое спаць? Ты шо, здурнеў? Лепш уважліва слухаем і уважліва глядзім. Дзякуючы таму, што у нас тут святла больш. Дарэчы, я тут падумаў, дзякуючы таму, што у нас тут святла больш, ёсць імавернасць, што на гэта будзе вытрачацца больш паліва. Калі яно гэтак працуе, то б нам капец. Калі будзе карыстацца петлёй музыка з цырку, ну так. Што за гукі? Што пачалося? Нейкі туман. Нейкі землятрус. Алло, гэта што такое? Гэта, бляха, што такое было? Пачакай, Пюрбай, я пачытаю, калі будзе раніца, таму што пакуль што мне страшна. На двары штосьці ззяе. Усе астатнія лямпачкі згаслі. Толькі трошачкі мільга... О, павярнуліся. Гэта было піпец як страшна. Землятрус. Алло, які землятрус? Мы трошкі ў іншым гэтым самым. У іншай мясцовасці. У нас тут для нас гэта не характэрна. Чатыры гадзіны да раніцы. На двары штосьці ззяе. Шо? Нас хтосьці кліча.
Идите в сраку, коли ласочка. Я до вас не пойду. Ля, все ж таки пачалося. Хтосьці выбівае в окно, якое мы бы забарыкаднули. Замест таго, каб абысці і увайсці ў дзверы, там мимо крэсла прайсці, хтосьці выбівае в окно да генератора. Собака дзесьці рыкае, скуголіць. Паўгадзіны. Дожили. Цікава, нельга правесці нож без святла, просто трымаць фальшфір. Не, так можна. Абавязкова менавіта, каб было якое-небудзь святло. Не абавязкова запаленае на генератары. Просто що на генератары яно больш эфектыўнае. Але наколькі я ведаю, можна карыстацца якім загодна. На вакно пастку не паставіў, ну, бач, вакно дало рады і без гэтага. Хтось туды ўсю ноч ламіўся, але не пролез. Толькі разбіў барыкаду, я бачу. Ух! Што калі раптам менавіта святло ці гук генератару прываблівае тых суседзяў? Я думаў аб гэтым, але ў нас быў пэўны момант, калі літаральна каля вакна стаяла лямпа і давала моцнае святло. І я памятаю, што карыстаючыся гэткімі думкамі, я адсунуў ад вакна лямпу, каб святло не трапляла ў вакно. І асаблівай разніцы не было заўважана. Мо гэта чэрві пераваратні побач тунэль капалі да самотнай гары. Ну, я не здзіўлюся, калі тут гэткая ёсць. Больш таго, тут мы бачылі велізарныя адтуліны ў зямлі. Ну, вось на мапе ёсць літаральнае месца, якое называецца Вялікая дыра. Таму шайхулуды тут на ізі могуць жыць. Калі быў землятрус, трэба хутка пакідаць памяшканне. Не. Магчыма, гэта быў разлік на гэткую рэакцыю, але, выбачце, тут без мяне. Слухайце, а магчыма, гэта быў літаральны разлік на гэтае. Так, гандляр наш, гандляр. Стаміўся гандляр. Лес хоча мяне зжэрці. А я іду, ну, то бок ён мне кажа, што лес хоча цябе, хлопча, зжэрці, а ты ідзеш наўпрост у яго зяпу. Ну так. Рэпутацыі ён цяпер дае нам трошкі больш, як вы можете заўважыць. Не 150, а 200. Мы працягваем набываць набойчыкі. Магчыма, нам спатрэбіцца яшчэ каністра. Просто на ўсялякі выпадак. Будзь буром жары лес. Ну, мы прыблізна гэтак і намагаемся сябе паводзіць. Але відавочна не надта паспяхова, таму што ў параўнанні з лесам мы дужа дробныя і дужа крохкія. Выходим. Гэтую шафу перасоўваем. І выключаем генератор. Бачите, окно цэлае, але барыкада разбітая. Дарэчы, пакуль час спынены, можа, няхай працуе сабе.
Я тут подумаў. Зараз жа час у нас не ідзе. Дык няхай сабе працуе. Так, тутака у нас ёсць іншыя барыкады. Сюды мусіў прывезці наш хлам раварыст. О, прывёз, глядзіце. Пакунак. Зараз будзем все сюды перасоўваць. Пакуль што выкладзем вось гэтае, набойчыкі. Дзвонік няхай ляжыць. Ён ужо хутчэй за ўсё нам не спатрэбіцца, але няхай ляжыць. Ліхтар, 6 фальшвеераў. Это зашмат, але няхай будзе. Запас бяды не чыніць. Дошкі, гарэлка, бінты, адмычка. Выдатна. Пакунак. Яшчэ набойчыкі. Вогнепальная. 4 батарэйкі, лязо, сякеры, набойчыкі, дошкі, і застужка, яшчэ. Я не зразумеў. А выбачаюся, а чаму у нас 2 драбавіка? Ну так, яны вытрацілі час на барыкады, гэта файна. Чаму у нас 2 драбавіка? Алло, я што, забыўся, што я зрабіў сабе драбавік, зрабіў яшчэ адзін драбавік? Капец, я дурны, ой, дурны. Капец. Ну, адзін зараз прадамо. По аднаму ў кожную руку. Шмат паліва страціла. Ну, дарэчы, не больш, чым у папярэдніх. Гэта я паглядзеў і заўважыў. Паліва вытрацілася, але столькі ж, сколькі вытрачалася ў папярэдніх хатах. То бок, на жаль, тут гэта не прапрацавана. Так. Яшчэ паліва. Пігулкі да халеры, пігулкі, фарш. Банка з мясам, з вараным фаршам. Ну, фактычна, гэта тушняк. Не ведаю, хто называе вараны фарш вараным фаршам. Это тушняк, літаральна. Так, цвікі. Дошки. Пігулки. Пляшка. Паліва. Запалки. Дзе у нас будзе ежа ляжаць, няхай будзе пасярэдзіне. Па-македонску з 2 рук, ну так, гэта адзін стрэл і ўсё, і больш няма тваіх запясцяў. Калісьці былі ў цябе запясці, і вось, развітайся з імі. Бляха, як я так лахануўся. І гэта ж для таго, каб яго скрафціць, мы вытрацілі грошы на дула, а дула было ні халеры не таннае. Ля ёлуб. Ля даўбень. Ля які сорам. Дык мы ж яшчэ не шпулялі па-македонску, ўсё добра. Не ведаю, навошта ў мяне ўсё яшчэ да халеры камянёў. Пакладзем сюды металлолом, сюды кладзем набойчыкі. Гэта ў нас у будучым сякера. У нас аднойчы ўсё ж такі будзе сякера. Рыдлёвачку кладзем сюды. Гэта проста на будучае. Камяні. Бляха, камяні трэба толькі для таго, каб крафціць броню. Вось, неабходна камяні.
Один каменьчык. Один каменьчык трэба, каб скрафціць броню. То бок трымаць іх аж столькі дакладна не трэба. Вайсковы ліхтарык усё яшчэ ў нас ляжыць. Яшчэ 10 дочак і 2 мёртвых пацука. Рабіць гімнастыку погоду ёсць чым. Ну добра, паварушым. Так, все, разобрали весь пакунак. Ежа, мёртвыя пацукі, нагадаю, гэта у нас таксама ежа, калі вы не ведалі. Пляшка, дошки, камяні фальшвіры. Ну вось, выдатна все размеркавалі. Нават месца засталося. Пайшлі гандляру аддамо. Драбаш, блин, такі эпік фейл з гэтым драбашом. Капец, я сабе не выбачу. Дарэчы, а што гэта на зямлі? Гэта нібыта нейкія умяціны. Драбавік. Ну вось, каб зрабіць гэты драбавік, мы набылі ствол. І ствол мы набылі за 450. Яшчэ вогнепальная зброя. Вось дэталі вось гэтыя, это яшчэ 450. І здаецца, яшчэ і за стужку мы вытрацілі, это яшчэ 40, капец карацей. Эпік фейл здарыўся. Шаноўнае гаспадарства. Праз маю неадбаласць мы згубілі прыблізна 1000 мясцовых грошыкаў. Просто так. Крэсла нас абараніла. Крэсла кайфовае. Выкідаем гэтыя халеры камяні. Цікава, яны знікнуць? Ці застануцца вось так ляжаць? Так, ну нібыта ўсё окей. Мы забеглі на новае месца, мы выпадкова знайсці яшчэ адзін. Ну, маглі, мабыць, але ўсё адно, нават калі мы знайшлі, ўсё адно скрафціць яшчэ адзін, а я менавіта скрафціў яшчэ адзін позаўчора. Гэта была памылка, таму што ось вытрацілася дарагое, якое я ўласнаруч набыў перад тым, як вытраціць. Капец это. Так ці інакш. Мы перайшлі на новае месца. Тут у нас нават больш эфектыўная печка ёсць. Заўтра мы будзем усё побач разведваць. А сёння ж зараз пойдзем рэйдам. Там нашыя жэўжыкі ганяюць гуся-гуся. Таму пойдзем да Якуткі. І аўтаматычна, ідучы да Якуткі, мы пойдзем да каточка. Рэйд. Я кажу рэйд. Былі памылкі, былі перамогі. Так ці інакш, мы трошки рухаемся наперад. Я дужа гэтым задаволены. Добранач усім, добранач дэкамацу, містер Сінкер, Пюрбай, Рэгана, Біртхі, калі яна яшчэ тутака. Велічэзны дзякуй,
сустрэнемся заўтра. Заўтра я спадзяюся пачаць трошкі раней. Але ну паглядзім. Так, жывыя і добра. Даем рады і гульню аднойчы ўсё ж таки пройдзем. Всё, ляцім. Глядзіць, як там гусі бегаюць. Добраноч.